Кніга Лявіт, раздзел 27. Далей казаў Господ Маісею: «Кажы сынамі Ізраіля і гавары ім, калі які чалавек складзе прысягу і ахвяруе душу Богу, то кошт яго будзе па ацаненні. Дык калі б гэта быў мужчына ад 20 до 60 гадоў, то будзе ён ацэнены на 50 сікляў срэбрам па мерцы святыні. А калі жанчына, то на 30. А ад 5 года до 20 будзе ацэнка мужчыны 20 сікляў срэбра, а жанчыны 10. Ад 1 месяца до 5 гадоў будзе дадзена за мужчыну 5 сікляў, а за жанчыну 3. Ад 60 гадоў да вышэй за мужчыну даецца 15 сікляў, а за жанчыну 10. Калі б хто быў такі бедны і не мог бы заплаціць ацанення, то хай паставяць яго перад святаром, а ён ацэніць і паглядзіць, што ён можа даць. Хай тое дасць. Калі хто складзе на прысягу жывёлу, якая можа складацца ў ахвяру Господу, то гэта будзе святое. Нельга будзе яго замяніць ані лепшае горшым, ані горшае лепшым. Калі б жа хто змяніў тое, што заменена, і на што заменена будзе святой рэчу для Господа. Калі б хто ахвяраваў жывёлу нячыстую, якой нельга складаць у ахвяру Господу, то прывядуць яе да святара, які ацэніць яе, ці яна добрая, ці благая, ды якую установіць цану, такая і будзе. Калі хто захоча выкупіць яе, то тады той, хто складае, хай дасць 5 частку звыш ацанення. Калі хто ахвяруе дом свой Господу, як святую рэч, дык святар ацэніць той дом паводле таго, ці ён добры, ці благі. Як святар яго ацэніць, такая будзе яго вартасць. А калі той, хто яго ахвяраваў, захоча адкупіць яго, то дадасць 5 частку кошту яго і будзе мець дом. Калі хто ахвяруе і пасвяціць Господу поле з уласнай маёмасці, то ацэнка тая павінна быць паводле засеву. Калі ў зямлю засяваецца 30 гамераў ячменю, хай будзе ацэнена ў 50 сікляў срэбра. Калі хто ахвяруе поле сваё у год юбілейны, то хай будзе ацэнена ў столькі, колькі можа каштаваць. А калі хто ахвяруе сваю зямлю праз некаторы час, то святар вылічыць за яго суму грошай па гадах, якія засталіся, колькасць аж да юбілею, ды будзе зніжана ацанення. Калі той, хто ахвяраваў зямлю, захоча выкупіць яе, то дадасць 5 частку грошай ацанення і будзе мець яе. А калі ён не захоча выкупляць, ды калі прадасць яе каму іншаму, то ўжо больш яе нельга будзе выкупіць. Аднак, калі яна адыдзе ў год юбілею, то будзе святой рэчу для Господа, як поле пад клятвай. Валодаць ёю будзе святар. А калі хто захоча ахвяраваць Господу зямлю купленую, якая не з уласнасці продкаў, то святар вылічыць суму ацанення за зямлю паводле колькасці гадоў да юбілейнага года, і той, хто ахвяраваў, аддасць яе ў той самы дзень, як святую рэч для Господа. У год юбілейны зямля вернецца да ранейшага ўладальніка, які прадаў яе і валодаў ёю, як часткай сваёй уласнасці. Кожная ацэнка павінна быць паводле сікля святыня. 1 сікль раўняецца 20 гэрам. Ніхто не можа пасвяціць і ахвяраваць Господу першароднае жывёлы, якое і так належыць Господа, ці то вол, ці то авечка, бо яны Господавы. Калі гэта жывёла нячыстая, то можа выкупіць яе той, хто складае паводле ацанення, дадаўшы яшчэ 5 частку кошту. Калі ж ён не захоча выкупіць, то будзе перададзена за столькі, колькі будзе. Калі нейкі чалавек пасвяціць штосьці з сваёй уласнасці Господу, як клятву чалавека, жывёлу або поле, то гэта рэч не можа быць ані прададзена, ані выкуплена. Усё, што толькі калісьці будзе пасвечана, гэта будзе рэч найсвяцейшая для Господа. Ніводзін чалавек, які пасвячоны Господу, як клятва не можа быць выкуплены, павінен быць ён забіты. Кожная дзесяціна зямлі з пасеву або з пладоў дрэў ёсць Господава. Гэта святая рэч для Господа. Калі б хто хацеў выкупіць частку сваёй дзесяціны, то дадасць да яе 1/5.
Кожная дзесяціна з валоў авечак, коз, якія праходзяць пад палкай пастуха, кожнае, што пройдзе 10, будзе святой рэчу для Господа. Не будзе адрознівацца, што добрае, а што благое, і не будзе рабіцца ніякай замены. Калі хто, аднак, зробіць замену, то абедзве жывёліны, якая заменена і на якую заменена, будуць пасвячоны і не могуць быць выкуплены. Такія вось прыказанні, якія даў Господ Маісею для сыноў Ізраіля на гары Сінай.